Вітаю ўсіх на канале Свабода Прэміум. З вами Ганна Соус і мой сённяшні суразмоўца, галоўны дырыжор Адэскага нацыянальнага тэатру оперы і балету Вячеслаў Чарнуха-Воліш. У мінулым ён у розныя гады быў галоўным дырыжорам беларускай оперы, сімфанічнага аркестру Белтэлерадыёкампаніі. Добры дзень, спадар Вячеслаў. Добрый день, Ганна. Давайте пачнем на размову нашу са жніўня 2020 году, калі вас прызначылі на пасаду галоўнага дырыжора вялікага тэатру оперы і балету Беларусі, праз 2 дні звольнілі. Тады не было, так я б сказала, уцямных тлумачэнняў, была спасылка на тое, што вы перанеслі каранавірус, але выказваліся меркаванні, што гэта было звязана з падтрымкай купалаўцаў. Што адбылося насамрэч? Можаце цяпер расказаць? Зараз уже можна, уже дастаткова прыйшло часу з той сітуацыі. Канешне, як мне растлумачылі, справа была менавіта ў тым, што я зрабіў некалькі запісаў на сваёй старонцы ў Facebook. Першая ў падтрымку Віктара Бабарыка, калі яго адправілі ў вязніцу. І потым некалькі постаў ужо пасля саміх выбараў. У першую чаргу некалькі постаў супраць таго, што адбывалася ў краіне, супраць насілля, беззаконня, і асобны пост у падтрымку купалаўцаў і Павла Латушкі. І мне так патлумачылі, што лепей зрабіць так, як мы гэта робім, і сапраўды я напісаў такую просьбу аб сваім звальненні у сувязі з хваробай на каранавірус, якая якраз у той час была ў сваёй такой моцнай фазе. Гэта быў вельмі непрыемны момант. Я задаў толькі одно пытанне. Я говорю, падстаў мяне звольніць няма ніякіх. Па-першае, я рабіў запісы яшчэ, калі не працаваў на гэтай пасадзе. Гэта, так сказать, моя асабістая думка, моя грамадзянская пазіцыя, я не парушыў ніводнага закону. Вось, у адказ мне было так коротко сказано, што вас звольняць таксама, як звольненне Паўла Латушкі. Мне стало все зразумела, і я сапраўды вырашыў для сябе, што лепей разыйціся так, чым спрачацца з гэтай неверагоднай машынай, якая катком праходзіцца сёння па лёсу тысяч беларусаў. А пра што вы пашкадавалі? Напэўна, не пра тыя заявы, якія рабілі. Ці было шкада, што вы не будзеце на гэтай пасадзе? Не, ведаеце, ніводнага шкадавання з гэтай нагоды не было. Шкадаванне было за краіну, таму што зразумела было, што гэта добром не скончыцца, што гэта будзе працягвацца, што гэта толькі пачатак той барацьбы за свой лёс, за свабоду, за права мець сваю думку і мець погляд на асабістае і грамадскае жыццё, і сапраўды якая трывога за будучае краіны. Спадар Вячеслаў, і як вы пакінулі краіну, магчыма, это неправільна сказаць, бо музыкі это абсалютна нармальная справа, калі яны працуюць у іншых краінах, у іншых тэатрах, але тым не менш вы з'ехалі і вярнуліся ізноў у Адесу, так? Канешне. Вы маеце рацыю. Справа ў тым, што калі мы завершалі, так сказать, мой першы сезон у Адзескай оперы, то мы дамовіліся з дырэктаркай тэатру, з Надзеяй Бабіч, што мы працягнем нашы адносіны, можа толькі зменім нейкі такі афіцыйныя, так сказать, афіцыйныя адносіны. Можа, яны будуць другімі кантрактнымі ці яшчэ якімі асабістымі. Вось. І яшчэ вельмі важны момант, калі мы развітваліся, Надзея Бабіч сказала мне, я вам жадаю, каб у вас все было добра, але ж калі у вас па якіх-небудзь прычынах узнікнуць нейкія праблемы, пытанні, я заўсёды вас прыму в Адэсе, на тую пасаду, якую вы пакідаеце. Вось. І ніхто не думаў, што гэта здарыцца літаральна праз такі кароткі час. І мне не было ніякіх праблемаў, правда.
Мы тэлефанавалі адзін аднаму, і я сказаў, што я вярнуся, тут прыеду. Я сказаў, ну і добра, мы вас чакаем. І ўвесь тэатр вас чакае. Таму тут у мяне сапраўды быў такі надзейны тыл, і гэта вельмі спрыяла такому цвёрдаму, так сказать, як правильно сказаць, упэўненасці у будучым. Одесский тэатр атрымаў, а беларускі тэатр страціў. Што цяпер адбываецца у Вялікім тэатры Беларусі? Шмат артыстаў, музыкаў вымушаны былі з'ехаць ці былі звольненыя праз падтрымку мірнага пратэсту, праз заявы спыніць гвалт. Што страціў тэатр? Што вам вядома з размоваў з калегамі? Конечно, мы падтрымліваем сувязь з нашымі калегамі, і вы павінны разумець, і мы все разумеем, што тэатр гэта такі як бы маленькі адбітак ці як маленькі шыфр краіны. У тэатры вельмі много розных думак, людзі ўсе розныя, хтосьці так сказать, на гэтым баку, хтосьці на другім. Вельмі много людзей лічаць, што трэба працягваць проста спяваць, танчыць, іграць у аркестры і так далей, і не ўмешвацца ні ў якія справы. Вось, таму гэты рознагалос ён мае быць і сёння. На жаль, самыя адказныя, скажем так, людзі, якія думаюць не толькі пра сябе, а думаюць пра будучыню, пра лёс краіны, пра лёс тэатра, пра будучае нашай беларускай культуры. Самыя адметныя людзі, так сказать, страцілі сваю працу ў першую чаргу. Я вам не буду пералічваць імёны, іх много раз ужо пісалі і ў прэсе, і ў розных сродках інфармацыі. На жаль, такі адметных людзей спачатку 5 іх звольнілі восенню, а потым зараз гэты працэс працягваецца, і вось па адным, усіх, хто мае сваю думку, кіраўніцтва тэатра спрабуе выціснуць рознымі такімі сродкамі. Самы, так сказать, просты гэта завяршэнне кантракту, і ён не працягваецца. Вось такім чынам страціў працу выдатны спявак і сапраўдны грамадзянін краіны, народны артыст краіны, голас якога з'яўляецца такой візітоўкай, Владимир Петров. Гэта чалавек, які на працягу больш чым 2 дзесяцігоддзяў быў заўсёды ва ўсіх прэм'ерных складах, на ўсіх адметных канцэртах ці на гастролях. І вось гэты спявак, які таксама вельмі гучна выразіў сваю пазіцыю грамадзянскую, ён проста звольнены. Вось проста закончыўся кантракт, і ён звольнены зараз. Вось, і так па адным, ведаеце, і з аркестра, і з хора. І я так разумею, што гэты працэс не працягваецца, на жаль. І гэта, конечно, такія страты, якія немагчыма замяніць так вельмі хутка. Конечно, пройдзе час, і з'явяцца новыя зоркі, новыя імёны, але ж мы жывем сёння, і той мастацкі ўзровень, які мела нацыянальная опера, з такімі стратамі ён, конечно, будзе ісці на спад. Не наверх, на жаль. Гэта трагічная сапраўды не толькі ў сферы культуры, у медыцыне, у спорце, ва ўсіх сферах Беларусі, у IT-сферы. Калісьці я рабіла інтэрв'ю з опернай сям'ёй, якая цяпер у Празе жыве. Это былая прыма Марыінскага тэатру Марына Шагуша і дырыжор, кантрабасіст Александр Хайндрава. Я запытала іх, якія оперныя
арыі маглі б ускосна характарызаваць такіх палітыкаў, як Лукашенко, Путин, Трамп, Саакашвілі. Это было яшчэ, калі Трамп быў прэзідэнтам. Лукашенко яны прапанавалі ад Годунова ні сна, ні духа і змучанай душы. Для Пуціна арыі не знайшлося, Саакашвілі Фігара, а Трамп Фальстаф. От, на ваш погляд, які оперныя арыі найбольш пасуюць? Я б таксама пра Лукашенко запытала, але хацела б запытаць вот пра розных герояў беларускай мірнай рэвалюцыі. Як бы вам падалося, што найбольш пасуе, што найбольш іх адлюстроўвае? Ведаеце, такое цікавае пытанне і такія паралелі. Трэба сказаць, што гістарычныя постаці мы ведаем з літаратуры і таксама з музычных твораў. Я думаю, што Марыя Калеснікава — гэта сённяшняя Жанна д'Арк. І ведаеце, я не магу ні одного кепскага слова сказаць пра нашых выдатных землякоў, якія сапраўдныя героі. Мы все разумеем, што мы ўсе людзі, мы маем свае прынцыпы і чалавечай якасці, і штосьці каму-то падабаецца, штосьці не падабаецца. Гэта такая нармальная справа, калі ідзе вось такі рознагалос. Ну, наогул, такая вельмі кепская тое, што станаўленне грамадскасці і грамадскага наогул такой тое, што пачалося ў пачатку 90-х гадоў, яно было спынена, калі вярнулася цэнзура ва ўсе нашы сферы нашага грамадства. Мы сапраўды мала ведаем пра герояў, якія сталі лідарамі апазіцыі. Гэта павінна быць адкрыта, павінна кожная старонка чалавека, які хоча быць публічным такім, яна павінна адлюстроўвацца. А калі ёсць толькі адна думка, одна позиция, а все астатнія людзі пераходзяць у стан ці ворагаў, ці якіх-нейкіх такіх людзей, аб якіх не трэба гаварыць і ведаць. Таму людзі маюць вельмі аднабаковую такую інфармацыю пра ўсё. І гэта вельмі кепска. Гэта вельмі кепска. Ведаеце, тое малое, то, што нам показал прошлый год, тых людзей, якія хацелі стаць новымі лідарамі нацыі, сярод іх такія постаці вельмі цікавыя людзі. Гэта і Бабарыка, і яго паплечнік, і Ціханаўская, і Ціханаўскі, пра кого мы вельмі... Ну, я наогул толькі даведаўся, што такі ёсць кандыдат. Да гэтага мне не попадалось нічога, што ён рабіў, як ён рабіў. Але ж мінулы год паказаў, што у нас ёсць грамадства, што грамадства хоча быць змененым, патрабуе перамен, і час робіць новых людзей і дае грамадству гэтых новых людзей, з якімі, канешне, мы должны знаёміцца, каб лепей іх пазнаць. А мы не можем их пазнаць, потому что большасць з іх у вязніцы знаходзіцца, ім вінны толькі ведаць то, што яны нешта замышлялі кепскае для страны. Ну і вось гэта аднабаковасць, яна і псуе вельмі нам, і тое, што той стан нашага грамадства адпавядае таму, што нам дае афіцыйная інфармацыя. Я так разумею, з пункту гледжання оперы для Александра Лукашэнкі вы арыі не знайшлі, бо ён і в оперу не хадзіў. Ведаеце, ёсць такая выдатная опера Мусарскага, две вельмі вядомых, гэта і Барыс Годунов, і Хаваншчына. І там вельмі много персонажаў, якія можна, так сказать, падлажыць на сённяшні стан
не толькі беларускага, і расійскага грамадства. Вось. А, канешне, для нас неверагодны таким гістарычна праўдзівым і прароцкім стал повесть Карткевича, конечно, «Дикое полюванне короля Стаха». Вот где наши герои, вот где наш менталітэт, вот где спробы вырвацца з гэтага дзікунства. І бачыце, як гэта нас трымае, на жаль, вельмі моцна трымае дагэтуль. Але ж ёсць надзея, потому что сёння мир настолько изменился, он стал такі вялікі, такі адкрыты, і немагчыма інфармацыю стрымаць, немагчыма яе засакрэціць так, як это было там 50, 70 ці 100 гадоў таму. І мы сёння, той, хто хоча ведаць, той, хто хоча думаць, той, хто хоча быць сучасным, ён можа гэта зрабіць. І я рады, што я вельмі много сустракаю беларусаў і тут, і украінцы нас падтрымліваюць, тыя, якія хочуць ведаць праўду. І нашы сапраўды у Адзесе вельмі шмат цяпер беларусаў. Не так давно пераехаў былы галоўны лекар 3-го дзіцячага шпіталю ў Менску. Ці ёсць вот такая ўжо у вас супольная старая новая беларуская дыяспара, наколькі вялікая яна ў Адзесе? Вы ведаеце, мы контактуем с нашими землякамі, і мы выходзілі, калі быў час і калі супадала наш час, калі мы вольныя, мы выходзілі на некалькі акцый сумесна з нашими землякамі. Зараз регулярна абмяркоўваем многія пытанні праз Facebook і другія соцсеткі. І не толькі ў Адэсе, але і ва Львове, і ў Кіеве беларусаў шмат. Беларусы спрабуюць змяніць свой векавы код маўклівасці і па-руску ні ва што не вмешивацца. Вот. Гэта вельмі цяжка, але ж я бачу, што новае пакаленне беларусаў, яно хоча быць нацыяй і робіць крокі. Гэта вельмі важна. Гэтага не было ні 20, ні 25 гадоў назад. Скажите, калі ласка, вы згадали аповесць Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха», і опера такая, не паспелі вы якраз паўдзельнічаць, так, калі вам давялося звольніцца з беларускага вялікага тэатру. Ці ёсць магчымасць, каб гэтая опера была ў адэскім тэатры? Вы ведаеце, я не то, што не паспеў. Мы дамовіліся працягваць у Мінску нашы адносіны, але ж калі звольнілі нашых калег, я сказал в интервью Тутбаю Денису Марцинкевичу, что я не могу приехать в театр, где отбываются такие речи, и что я не буду дороговать там, покуль моих коллег не вернуть на працу. Ну и вот это моя заява публичная, и она з'явилась причиной, и мне прислали письмо с театра, что больше, так сказать, я не буду, что они больше меня не будут запрашать. Вот. Конечно, это было вельмі балюча для меня, не буду говорить другое, потому что долгий час шла уже падрыхтоўка до этой постановки, абмеркавання наших постановочной усей группы. Але ж як ёсць, так ёсць. Ведаеце, ёсць вельмі вялікі інтарэс да сучаснай музыкі, і тое, што будзе дзесьці выконвацца цэлая пастаноўка, я не магу абяцаць, што гэта, вы разумееце, што оперны тэатр — гэта вялікія грошы, і гэта опера павінна ісці на пэўны час, таму што фінансы вельмі вялікія ўкладваюцца ў пастаноўку. Але ж мы будзем выконваць у канцэртах лепшыя арыі
так як я рабіў в Москве, калі я там працаваў, і так як мы много разоў рабілі канцэрты і у Мірскім замку, і ў Несвежы, мы ўвесь час стараліся, каб беларускае слово, беларуская музыка гучала на канцэртах Вялікага тэатра. Так я буду і працягваць гэта рабіць і тут, в Адэсе. Калісьці я рабіла інтэрв'ю з Віталём Алексіёнкам, галоўным дырыжэрам Мюнхенскага універсітэцкага аркестру, і ён казаў пра тое, што у сучасным свеце дырыжэр не можа быць дыктатарам, гэта старое ўяўленне пра тое, як працуе аркестр. Вы пацвердзіце гэта? Ведаеце, мы добра знаёмы з Віталем, ён не так даўно быў у Адэсе, і гэта вельмі таленавіты малады беларускі дырыжор. Вельмі прыемна, што у нас з'яўляюцца такія персоны, якія цікавы свету, якія запатрабаваны, і гэта таксама дае надзею на тое, што мы рухаемся разам з сучасным светом. І, канешне, мір настолькі змяніўся, што эпоха дыктатуры, яна ўжо даўно скончылася. Не толькі ў палітыцы, але і ў мастацтве. Сёння кіраваць якой-небудзь галіной ці нашай культуры, ці грамадства немагчыма тымі метадамі і сродкамі, якімі было магчыма, скажем, у сярэдзіне 20-го стагоддзя. Мір стаў зусім другім. І гэта пацверджанне гэтаму шмат. І то, што мы назіраем у нашай краіне сёння, это нонсенс для 21-го стагоддзя. Нонсенс. Гэта, на жаль, ставіць нас у нашу краіну самыми страшными, самыми отсталыми такими з'явамі у сусветным грамадстве. Таму і дырыжоры не. Сёння дырыжоры працуюць зусім па-іншаму. Так, і сапраўды эпоха дыктатараў мае скончыцца, і мы все сведкі таго, якім чынам гэта адбываецца, хай гэты працэс бывае і балючым. Дзякуй вялікі. Госцем Свабоды прэміум быў Вячаслаў Чарнуха, Воліч, галоўны дырыжэр Адэскага нацыянальнага тэатру оперы і балету. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам. Да сустрэчы.